Вітаю вас, шановні сябры, на канале Вохра Сервис. И сегодня на нашем столе находится новый пациент, 22-дюймовый монитор от компании AOC. AOC 2216SA. Мінливо так треба назвати цю компанію, бо називають такі монітори AOC, AOC, але ж правильно буде AOC. Монітор поводить себе наступним чином. Зараз продемонструю. Значить, так, шановне моє, підключаємо монітор до 220 вольтів. Індикатор запалився зеленим. З'явилася табличка AOC, одразу зникла. Запалився жовтий індикатор. Монітор у нас при відсутності відеосигналу переходить у дежурний режим. Все правильно. Включаємо системний блок. Не пужайтеся шуму. Системник старий, я його використовую тільки у діагностичних метах. Назираємо за виявою. З'явилася системна інформація. Зараз почекаємо, поки загрузиться меню флешки. Меню з'явилося. Раз, і два, і три, і чотири, і згасла. Таким чином, праз секунду, ці 3-4 секунди, незворотно подсветка у нас отключается, а індикатор горить зеленым кольором. Нібито нічого не здарилося. Значить, у нас проблема з подсветкой матрицы. Коли мы возьмем ліхтарик и подсветим себе, то зможем с тяжкостью, але ж зможем все ж таки различить литры. Значит, видеокартка системника справная и проблема менавіта с подсветкой. У дадзеным випадку виновником может быть як інвентор, так і лямпи подсветки, так звані CCSL лямпи. Треба визначити, хто у нас з'являється виновником. Монітор я вже розбирав з метою зробити вонковий огляд плати сілкування. І ніяких дефектов я там не выявил. Скажу, что у профилактичных метах я перепаял 9 конденсаторов. У тим лику и силовой конденсатор самый дорогий, 450 вольтов на 100 микрофарад. Поставил новые конденсаторы корейской витворчості. Гандляр, у якого я набував конденсатори, завсюди любить підкреслювати низькоімпедансні. Ось, він завірав, що його конденсатори лепшої якості, ніж китайські. Що ж, з тягом часу ми це перевіримо. Наступним кроком нам треба буде підкинути справные лямпы подсветки, каб высветлить, что инвентор у нас находится у працоўным стане, и каб высветлить, якая з лямпаў у нас з'яўляецца виновником гэтых непаладкаў. Праблема ў тым, што ў дадзены момант спраўных лямпаў мае няма, усе разышліся, таму будем з вами робить эмуляторы нагрузки лямпы подсветки и подключать эмулятор замест
кожнай з лямпаў па парадку. Існуе два спосабы стварыць эмулятар нагрузкі лямпы падсветкі. Першае з выкарыстаннем рэзістара, другое з выкарыстаннем кандэнсатара. Прыгадаю, каб падсветка працавала працяглы перыяд, трэба, каб першае, усе лямпы падсветкі былі падключаны, па-другое, трэба, каб яны былі спраўныя. Калі хаця б адно з умоваў не выконваецца, шым-кантролер інвертара уваходзіць у абарону і адключае падсветку. У дадзеным выпадку, які я вышэй дэманстраваў, значыць, інвентар зрабіў тэставы запуск падсветкі, вырашыў, што ёсць непаладкі і праз некалькі секундаў увайшоў у абарону. Наша задача замест няспраўнай лямпы падключыць так званую падманку. Я абраў спосаб з кандэнсатарам. Буду выкарыстоўваць вось такі высакавольтны кандэнсатар, на якім таямнічая лічба 47. Ну, хутчэй за ўсё, гэта 47 пікафарад. Але ж мы зараз гэта праверым вось такім кітайскім мультитэстарам. Некаторыя, каб сэканоміць грошы, пакідаюць манітор працаваць не на 4, а на 3 лямпах. Для гэтага яны пакідаюць у корпусе вось такі эмулятар на рэзістары. Гэтага рабіць я не раю. Чаму? Таму што вось, напрыклад, гэты 3-ватавы рэзістар, гэта значыць з цеплавыдзяленнем у 3 ваты, ён праз некаторы час нагрэецца да 100 градусаў па Цельсію. І пры такой тэмпературы ён можа папаліць усё, што заўгодна, нават паплавіць корпус. Нават вось такія рэзістары вялікія таксама будуць з цягам часу значна награвацца. Яны накопліваюць цяпло. У той жа час, калі, напрыклад, падабраць кандэнсатар такога тыпу, асабліва большага памеру, запаяць больш грунтоўныя дроцікі, то такую канструкцыю можна смела пакідаць у корпусе, ён будзе нязначна награвацца. Што ж, давайте з вами даведаемся, якім наміналам у нас кандэнсатар. Зараз я падключу яго да кітайскага мультитэстара. Крыху пра мультитэстар. На Алиэкспрэс прадаюцца усім вядомыя платы, яны адкрытыя. У мяне мультитэстар з той лишь розніцай, што ён закладзены у даволі сімпотны корпус. Вывод да лабараторніка, выводы сілкавання я зрабіў самастойна, бо ён засілкоўваецца акумулятарам типа кроны 9-вольтовай. Падчас вымярэнняў тэстар спажывае 140-160 мА, гэта даволі многа, і крона, нават алкалайнавая, будзе выжырацца вельмі хутка, а каштуе яна немала. Таму я вырашыў ўсё ж такі, што буду запітваць яго лабараторнікам. І таксама я зрабіў на правадах і кракадзілах вось такую сабе колодку, больш зручна мераць, чым штатнай. Включаем наш
лабараторник. (8,9 вольта). Натискаем на кнопку тест. З'является такая рожица некого самурая. Тестинг. Что ж ён нам выдаст? Ці будзе там 47 пикофарад. Конденсатор 51 пикофарад. Ну, ёсць, конечно, пагрэшнасць, але ж я думаю, што гэтая пагрэшнасць бярэцца менавіта ад таго, што я ўжо прыпаяў даволі даўгія правадкі да гэтага конденсатора. Все добра, спрабуем падключаць эмулятор замест якой-небудзь з лямпаў на маніторы. У маім выпадку дохлымі аказаліся две лямпы, гэтыя якія ўжо увогуле працаваць адмаўляюцца. Две астатнія, напэўна, таксама ўжо на здыханні. Вядома, што трэба мяняць усё, але ж нам галоўнае зараз пацвердзіць, што інвентар у нас знаходзіцца ў працоўным стане. Значыць, вось яны два эмулятары. Адзін пабудаваны на кандэнсатары у 47 пикофарад, другі у 56 пикофарад. Зараз я вам покажу, як я іх подключыў. Значыць, глядзім, дзе чорныя джамперы. У нас ніжняя пара, дохлая верхняя лямпа і верхняя пара, дохлая нижняя лямпа. Давайте включим монитор и поглядим, ці змянілася у нас агульная картина. Ну и, конечно, эмуляторы я подключал джамперами, якія выкарыстоўваюцца для падключэння пярэдняй панелі сістэмнікаў. Уключаем сістэмнік. Оп, выява у нас з'явілася. І яна у нас не знікае. Давайте з вами загрузим Windows 7 Live. Аварийную сборку. Пайшла полоса помповки. Адсюль мы робим выснову, что инвертор у нас справный. Две лямпы подсветки дохлые и еще две на здыханні. Далее будем разбирать матрицу, доставать дохлые старые лямпы. Принято решение заменить лямповую подсветку на LED подсветку. Я уже поглядел по пресс-листах гандляроў на радыёмаркеце Ждановича, колькі гэта будзе каштаваць. Недзе 20 рублёў нам абыдзецца LED подсветка с драйвером. Калі мяняць лямпы, а зразумела, што трэба ўсе 4 мяняць, гэта будзе каштаваць недзе 40 беларускіх рублёў. Значыць, 10 даляраў супраць 20 даляраў. Канешне, будзем ставіць
LED подсветку. З разборки покажу самое тяжкое при замене лямпов подсветки. Разборку власне матрицы. Спочатку откручиваем 3 шрубики платы матрицы. Отклеиваем изоляционную пленку. Где яны такий скотч беруть термоядровий на заводе. Зараз наша задача снять корпус, кап, достать на себе матрицу. Тут ось по периметру есть ось такие замки. Нарезаем с пластиковой картки 6-8 стужек нам потрібно. Кап уставить их у замки. Поехали. Так. Ось. Так. Будем спробовать доставать матрицу з корпуса. Будем використовувати ще ось дві такі картки. Таким чином у нас отрималося дві частки. Верхня частка з лямпами, рассеивальником и фильтрами. Нижняя частка власна сама жидкокристалічна матриця. Треба сачити за тим, щоб вона у нас не запецкалася. Її відкладаємо у бок, накриваємо якою-небудь чистою тканиною. Далі наша задача добратися до лямпов. Для этого нам треба отщепить черную пластиковую рамку. Отгинаем скобы, как достать пластиковые утулки, які тримають дротики лямпов. Ось таким чином натискаем на замки и достаем рамку. Опа. Тут так раздымаем. И опошняя. Рамку мы сняли. Далее мы просто берем и стягиваем ось таким чином лямпы з рассеивальника.
Вось так выглядаюць канчаткі сапсаваных лямпаў. Яны счарнелыя, падгарэлыя, падвэнджаныя. Таму рашэнне мяняць сістэму падсветкі цалкам было правильным. Приехали мы на радиомаркет Станович подбывать LED-свет. Шукаем наших гондляров. Ось она тут знаходиться. Привез я, шановные мои, подсветку з радіомаркета Становичі, і зараз нам треба по свіжих слідах проверити її справність. Плату драйвера будем подсилковывать от двух лабораторников. При подключении коннекторы нельзя уставить другим іншим боком, тому що усі коннектори мають ключі. Не тим боком, яким потрібно, ви їх все одно не уставите. Сигнали, які нам потрібні для сілкування, підписані з відворотного боку плати. Відомо, що такий драйвер можна засілковувати від 10 до 30 вольтів прикладно, і система буде працювати. Значить, червоний провод у нас плюсовий контакт, чорний землять корпус, жовтий ближайший до червоного сигнал Enable ті Power on Off, жовтий ближайший до чорного DIM сигнал, який система використовує для управління яркостью экрана. Значит, одним лабораторником мы будем подавать плюс 12 вольтов на червоный провод, землю прищепим до черного. С другого лабораторника мы будем подавать сигнал Enable, черный кинем на все той же земляный черный провод, а плюсовий червоний крокодил до жовтого Enable. Включаємо лабораторники. І поступово повеличиваем сигнал Enable. Медіасистема повинна запрацаваць, калі гэты сигнал дасягне 2-2,5 вольтаў. Уже бачым, дыёды уключиліся. Опа! Вось. Значит, при сигнале Enable 2,2 вольта, при
12 вольтах сілкавання платы драйвера. Наші ленти споживають 0,75 ампера, ті 750 мА. Проверяем, ці всі діоди справні. Так, нам гандляры продали справный товар. Выключаем подсветку и зараз будем займаться монтажом LED-стужок на матрицу. Робим демонтаж лямпаў CCSL. Нам потрібна ад гэтай конструкції толькі вось гэтая металлічная рамка. Берем скальпель, здираем вось гэтую термоусадку. Осторожно, каб не попротыкать себе пальцы. Высвобождаем черный и желтый проводки. Вот таким чином. И отклеиваем. Яны приклеены тут на двухбоковый желтый скотч. Стужку скотча можно одразу прибрать. Шкадаваць гэтыя проводки нам не трэба, выпаивать их и так надалее, потому берем кусачки, под корень, откусываем их. У нас есть свои с драйвером, подсветки. И тут так само под корень откусываем. Достаем. Нам треба заховать вось гэтыя беленькие гумочки, бо яны будут притискать нашу стужку и будут задавать вышыню. Отгинаем и просто достаем эти лямпы. Вот таким чином. Их так само можно не шкадаваць, яны ўсё роўна сапсаваныя. Опа. Складаем. Далей. Осторожно, трэба яе расшатаць, яна приліпшаяся. Галоўнае, каб можна было ёй задаць вышыню. Каб светодыёды у нас на шкло, на тарец шкла не клаліся, а былі на пэўнай адлегласці. Достать. Ну вось, вышыню можна будзе задаць. Зачищаем пензлем от пылу. Некий белый пыл тут. Напевно, фарба подгорелая, лушится от высокой температуры. Далее мы берем вот такой скотч для наклейки тачскринов. И нам треба наклеить на отворотный бок стужки. Причем треба дать нахлёст, каб изолировать скотчем вот эти два пиночки, каб они не контактовали с металлом. Тому робимо это вот таким
чином. Оп. Приблизно так. Заворачиваем его. И осторожно, ровненько проклеиваем. Больше якостно проклеиваем скотч. Готово. Зараз закладаем. Значит, памятаем, что слева у нас повинны быть выводы с дротиками. И недзе соотносим конец термоусадки вось з гэтым уступом, ці з гэтым выразом. Я уже примерил. Вельмі файна ён кладецца. Так. Закладаем. Так. Далей будем примацоўваць гумки. Значит, хочу зрабіць, что вось гэтыя выемкі, яны зробленыя под лямпы, яны павінны устаўляцца ўнутр. Ну і жоўты колер, які з'явіўся ад таго, што тут была высокая тэмпература, нам падкажа, як трэба устаўляць гэтую гумку. Я стараўся зноў завесці вось гэтыя вусы у адтуліну, мне нічога не атрымалася. Таму мы будем рабіць по-іншаму. Приблизно сумяшчаем гумку адносна адтулінаў. Ёсць яшчэ адна заўвага. Каб провод у нас добра пролягаў праз гэтую выемку, нам трэба зрабіць вось тутака надрез. Увогуле ось таким чином. Ось таким чином гэта зробім. І адкусваем. Готово. Все. Ось так яно кладецца даволі файна. Далей бярем каптонавы скотч и просто тупо прилепливаем каптоном гэтыя гумочки до металличной рейки. Все, можно будет задать вышыню. Ось так. Надалей, шановныя мае, нам трэба апрануць наши рамки со стужками светлодиодными на шкло рассеивальника. Под шклом знаходзяцца пленки, яны юзаюць под шклом. Таму, каб цэнтраваць добра пленки адносна шкла, мы их замацавалі звычайнымі прышчепкамі. І далей, вось тутака я памяціў, з якога боку у нас павінны выходзіць дротики. Таму сумяшчаем дадзеныя выступы з гумками і ось таким чином помещаем назад. Ось таким чином мы защепливаем рамку. Зараз, шановные мои, будем разбираться со схемой, с платой
блока сілкавання і я покажу, як буду подключать драйвер LED подсветки до нашего монитора. Я взял за основу метод, який на своем канале пропонував шановний майстер, професіонал сапраўднай свої справи, Журба Алексей. Канал называется Home Radiotech. Дякую табе, Алексей, за тое, што імкнешся все рабіць рупліва, якасна. Дякую табе за твой высокі прафесіяналізм. А Алексей прапанаваў наступную схему подключения. Вось тутака асобным аркушом выведена схема інвертора. Схема сілкавання 22 дюйма LCD Color Monitor. Бачим, что наш инвентор запитывается от 12 вольтов. Нам треба инвертор вырубить, выключить его з нашей схемы, бо у нас будет новый драйвер, який мы сегодня набыли. Вось он такі вось маленький, у адрозненні от родного инвентора. Родный инвентор размясціўся вось таким складаным блоком. Каб вырубіць стары родны інвентар, нам трэба адпаяць вось гэты нулявы резистор. Давайте знойдзем яго на плаце. Значыць, вось ён, наш нулявы резистор. Выпаяўшы яго, мы отрубим цалкам увесь інвентар. Вось тутака можна побачыць коннекторы лямпаў подсветки, такие квадратные, транзисторные сборки, ключи и сумна вядомы наш шим-контроллер подсветки TL494 ADR. Вось менавіта ён і уваходзіў у абарону, адключаў нам подсветку. Мы яго адправім на пенсію. Значыць, з тым, што будзем адключаць, мы вырашылі. Добра, значыць, куды, адкуль будзем браць 12 вольтаў для таго, каб запітаць наш драйвер новы. А браць яго будзем з кандэнсатара. Вось гэтыя тыя 12 вольтаў, якія ідуць на плату. Гэту лінію мы отрубілі, выпаяўшы резистор. А браць 12 вольтаў будзем з вось гэтага кандэнсатара C918 680 микрофарадов на 25 вольтов. Давайте знойдем гэты конденсатор. Так. C918. Гэта атрымліваецца у нас вось гэты конденсатор, адсюль будем браць мінус і плюс 12 вольтаў. З адваротнага боку
ён у нас C918. Вось яго ножкі. Чырвоны і чорныя правады будзем падпайваць да вывадаў гэтага кандэнсатара. Далей нам засталося яшчэ падпаяць да драйвера сігнал on-off і сігнал рэгулявання яркасці дысплея, сігнал DIMM. Гэтыя сігналы будзем браць вось гэтага галоўнага канектара. Атрымліваецца, што DIMM сігнал у нас 1, 2, 3, 4, 5 ножка, а сігнал Enable, Power on Off 6 ножка. Будем прямиком падпайвацца да ножак канектара. І вось у выніку што ў нас атрымалася. Скошаны резістор нулявы, каб яго не страціць. Нават я вызначыў яго сінім перманентным маркерам, каб ён адразу звяртаў да сябе увагу, калі гэты манітор калі-небудзь патрапіць да іншага сервісніка. Тутака у нас размешчана плата, драйвер, LED подсветкі. Низ я ізаляваў каптонавым скотчам у некалькі слаёў, прыхапіў на шрубік. З таго боку ён узяты на гайку з шайбай і нават яшчэ прымацаваў з празрыстага пластыка ізаляцыю. Вось сюды мы будем подключаць стужкі светладыёдныя. Так, вось тутака у нас разведзена плюс-мінус на кандэнсатар і на канектар сігнал DIMM і Enable. І каб правады не перагіналіся, я прыхапіў іх таким вось завадскім наўбучным чорнай ізастужкай. Сам канектар таксама апрацаваў чорнай ізастужкай. Што ж, збіраем манітор, уключаем і тэстуем. Такім чынам, шаноўныя мае, замена падсветкі CCSL на LED адбылася паспяхова. Зараз адбываецца апошняя стадыя рамонта манітора, яго тэставання. Манітор адпраўляецца, так бы мовіць, на усёначное тэставанне. Калі болей ніякіх сюрпрызаў не будзе, то заўтра будзем аддаваць манітор замоўцу, бо ён, бедны, глядзіць фільмы на мабільніку. Спадзяёмся, што заўтра ўжо будзе глядзець фільмы на сваім маніторы. Зміцер, перадаю табе прывітанне. Дзякуй вялікае, што зноў скарыстаўся маімі паслугамі. Таксама дзякую табе, што ты мне перадаў скрынку са старымі, але ж спраўнымі запцацкамі, якія я буду выкарыстоўваць падчас тэставання. А з вами быў Лохрас Сервіс. Усяго вам найлепшага. Да пабачення на маім канале.